Одина. О, Мария, моли Сына, Ты надея грешных одина. А по смерти нехай Бога Святой Тройцы одиного, и Тебе небесно, Пани, славим в небе за анёлами. О, Мария, моли Сына, Ты надея грешных одина. О, Мария, моли Сына, Ты надея грешных одина. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. С Духом Твоим. Ягнё забитое, годное принять моц и богатие, и мудрость, и силу, и пошану, и хвалу, и благословление. Аллилуйя. Гэтымі словамі Святого Писания пачинаем святую мшу, на якую приходим каля алтара Пана, каб заносить наши супольные молитвы, наши интенции, обходячи пятницу после Третьей Великодной недели. И з моцным даверам проставим Пану Богу усе наши подяки, наши интенции. Особливо будем доручать Божьей милосердности померлую Гелену, выпрошиваючи для її ласку перебування серед збавлених у небі, а так само особистым чином молимся за ахвяры Другой Сусветной войны, об супокой и згоде во усім свете поміж усіми людьми и народами. А мы перепросим Пана Бога за наши провины, как мы могли с чистым сердцем скласти найсвятейшую ахвяру. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгоршил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў и святых, вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, Змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, Змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, Ты дал нам спознать таємницю з мертвого повстання Пана, ученика праз ласку Духа Святого, и мы повстали до нового життя у любові, праз Пана нашего Єзуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги «Дзеяў апостолаў». У тыя дні Саул усё яшчэ жыў пагрозамі
і забойствамі вучняў пана. Ён прыйшоў да першасвятара і папрасіў у яго лісты да сінагогаў у Дамаску, каб калі знойдзе якіх-небудзь прыхільнікаў гэтага шляху, мужчын ці жанчын, мог звязаць іх і прывесці ў Єрузалем. Калі ён падчас падарожжа набліжаўся да Дамаска, раптам святло з неба асвяціла яго. Ён упаў на зямлю і пачуў голас, які казаў яму: «Саул, Саул, чаму ты пераследуеш мяне?» І он жа сказаў: «Хто ты, пане?» А той адказаў: «Я Езус, якога ты пераследуеш. Устань і ідзі ў горад, і скажуць табе, што ты павінен зрабіць». Людзі, якія ішлі разам з ім, анямелі, бо чулі голас, але нікога не бачылі. Саул падняўся з зямлі, і хоць вочы былі адкрытыя, нікога не бачыў. Узяўшы за руку, прывялі яго ў Дамаск. 3 дні ён не бачыў і не еў і не піў. У Дамаску быў адзін вучань па імені Ананія. Пан аб'явіўся яму і сказаў: «Ананія». А ён адказаў: «Гэта я, пане». Пан сказаў яму: «Устань і ідзі на вуліцу, якая завецца простай, і спытайся ў доме Юды пра Саула Старсу, бо ён цяпер моліцца». І ўбачыў Саул у аб'яўленні чалавека па імені Ананія, які ўвайшоў і ўсклаў на яго рукі, каб ён зноў мог бачыць. Адказаў Ананія: «Пане, шмат ад каго я чуў пра гэтага чалавека, колькі ён учыніў зла тваім святым у Єрузалеме. І тут ён мае ад першасвятароў уладу зняволіць усіх, хто заклікае імя тваё». Але пан сказаў яму: «Ідзі, бо гэты чалавек маё выбранае начынне. Ён занясе імя маё народам, каралям і сынам Ізраіля. Я пакажу яму, колькі ён павінен выцерпець дзеля майго імя». Тады пайшоў Ананія і ўвайшоў у дом, і, усклаўшы на яго рукі, сказаў: «Браце Сауле, пан Езус, які з'явіўся табе на дарозе, якою ты ішоў, паслаў мяне, каб ты зноў мог бачыць і напоўніўся Святым Духам». І адразу нібы луска спала з вачэй ягоных, і стаў ведучым, падняўся і быў ахрышчаны. А калі спажыў ежу, набраўся сілы. Некалькі дзён Саул быў з вучнямі ў Дамаску і адразу пачаў абвяшчаць у сінагогах пра Езуса, што ён Сын Божы. Гэта Слова Божие. Идите по всем свете и обвещайте Евангелие. Идите по всем свете и обвещайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Его все племёны, бо великая над нами Его милосердность, и верность Его не трывае навеки. Идите по всем свете и обвещайте Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Кто есть мое тело и пье мою кровь, во мне есть, а я у им, каже Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. Хвала Тебе, Пане.
У той час юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды, кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё праўдзівы спажытак, а кроў мая праўдзівы напой. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць, а я ў ім. Як паслаў мяне жывы Айцец, і я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашыя і памерлі. Хто есць гэты хлеб, будзе жыць навекі». Гэта сказаў ён у сінагозе, калі навучаў у Кафарнауме. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. З верою ў Пана Езуса, які знаходзіцца сярод нас, узнясём праз Яго пасрэдніцтва да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, містычнае цела Хрыста, каб усе яго дзеці ўзрасталі ў веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, якія ад імя Хрыста цэлебруюць яго ахвяру, каб годна і плённа выконвалі даручаную ім місію. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бяздомных дзяцей, каб яны сустрэліся з людской добразычлівасцю і спагадай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых хрысціянаў, якія яшчэ не выканалі велікоднага абавязку паяднання з Богам, каб знайшлі моц для шчырага пакаяння і навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся у інтэнцыі святой імшы за памерлую Галену, а вечны супакой у валадарстве нябесным для яе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Асабліва ў гэты дзень памолімся за усе ахвяры другой сусветнай вайны, каб добры Бог прыняў іх да сваёй супольнасці збаўлёных, а таксама аб супакою ва ўсім свеце і аб людской добразычлівасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы, прымаючы цела Хрыста, сталі яго сапраўднымі сведкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Боже, Ты заўсёды удзяляеш сваю ласку тым, хто да Цябе звяртаецца. Выслухай нашы малітвы і дай нам спазнаць Тваю бясконцую любоў праз Хрыста Пана нашага. З мертвых паўстаў, Збавитель наш, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Узрадуйся, браце, любовь есть между нами, тому, что воскрес Он, з мертвых паўстаў, Збавитель наш, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Дякуй, Ойче, Табе за Твое валадарство, где пануе любовь
Молитесь, брата и сестры, как мою вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, з ласки Твоей освяти гэтые дары, якія мы приносим Тебе як духовную ахвяру, и учини, каб мы сами стали для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як наша Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас. Бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб жыцця и келих збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць 14 біскупам нашим Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, пра Галену і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божо Ойче Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, придзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякого неспокою, чакали спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарства и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічні. Амин. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою. Супокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий,
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вечару ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. О, душа Христова, святі мяне, тіла Христова, захавай мяне, кров Христова, напои мяне, о, вода з боку Христова, обмий мяне, мука Христова, умацуй мяне, о, добрый Єзу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до тебе прийти, каб со святыми хвалить тебе. На веки вечные, амин, на веки вечные, амин. Єзу, дай сили, веди до Отца мяне. Єзу, дай сили, веди до Отца мяне, каб окунуся я у Його криниці. Єзу, дай сили, веди до Отца мяне. Єзу, дай сили, веди до Отца мяне, каб окунуся я у Його криниці. Молимся. Боже, умоцненные сакраментальными дарами, покорно Тебе просим, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Твой Сын нам наказаў складаць на успамін аб ім, павялічыла у нас любоў да Цябе і бліжніх, праз Христа Пана нашага. Амин. А зараз на баженство майове. О, найсвятейшая остия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один и в Тройце Бог свят.
У магніфікаце Марыя праслаўляе вялікія Божыя справы. Гімн гэты з'яўляецца адказам дзевы на таямніцу звеставання. Анёл заклікаў яе да радасці. Таму цяпер Марыя радуецца ў Богу сваім збаўцы. Крыніцай гэтай радасці з'яўляецца асабістае перажыванне дабрыні Бога, які ласкава узглянуў на яе, звычайную дзяўчыну з Назарэта, і паклікаў быць маці Месіі. Словы «благословляць мяне будуць усе пакаленні» спасылаюцца на той факт, што Альжбета першая назвала Марыю благословлёнай. У гімне заключана смелае прадказанне таго, што гэтая слава будзе распаўсюджвацца ўсё далей і што яна ніколі не скончыцца. Вялікае учыніў мне усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Бог з'яўляецца не толькі усемагутным, для якога няма нічога немагчымага, як засведчыў Габрыэль, але таксама міласэрным, які умее праявіць дабрыню і захаваць вернасць у адносінах да кожнага чалавека. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівыя сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорным. Дабром галодных насыціў, а багатым ні з чым адправіў. Праз такое мудрае бачанне гісторыі Марыя дапамагае нам адкрыць прынцыпы таямнічага Божага дзеяння. Бог дзейнічае насуперак логіцы гэтага свету і спяшаецца на дапамогу убогім і нікчэмным. Выступае супраць багатых і магутных зусім нечаканым спосабам. Насычае дабром пакорных, якія яму давяраюць сваё жыццё. У канцы гімн апявае спаўненне абяцанняў і Божую вернасць у адносінах да выбранага народа. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць. Асыпаная Божымі дарамі, Марыя ў стане зірнуць па-за сваю асабістую гісторыю. Яна разумее, што гэты дар з'яўляецца праявай міласэрнасці, якую Бог аказвае усяму свайму народу. У Марыі Бог спаўняе сваё абяцанне, даючы сведчанне вернасці і незвычайнай шчодрасці. Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костёла, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати
благословленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева ангелов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева Панна, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семьев, молися за нас. Королева супокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися мы годными обетцанию Христовых. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела. И прославная заступница на святейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа Пана нашага. Амин. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах
злой пригоди, выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Этой величный сакрамент ушануймай щиро все, тратить моц старое право, бо уже новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Даўцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таемницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували у себе плен Твоего откупления, які живешь и владаешь на веки вечные. Амен. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу честь и хвала, хай будет честь и хвала и прославление Иисусу честь и подяка
proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, Alleluja, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, Alleluja, wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament